Выпіў, сеў за руль у турму. Прыкладна так і адбылося з героем, а дакладней антыгероем наступнага нашага сюжэту. Нам давялося прысутнічаць на адкрытым судовым пасяджэнні. Гэтае відэа, знятае на камеру мабільнага тэлефона, прыкладзена да матэрыялаў крымінальнай справы ў адносінах да 26-гадовага жыхара Жабінкі. Мікалай Штахноўскі абвінавачваецца ў паўторным кіраванні транспартным сродкам у нецвярозым стане, а таксама аказанні супраціўлення супрацоўнікам ДАІ. Здарылася гэта 18 мая у двары па вуліцы Маскоўскай у Брэсце. Нецвярозы мужчына выйшаў з пад'езду, сеў аўтамабіль. Далей былі некалькі спроб выехаць на праезжую частку, але, відаць, арыентацыю ў прасторы не хапіла. І дзякуй Богу. А таксама пільным відавочцам своечасова выклікалі ДАІ. Што адбывалася далей, бачна на відэа. Дзяўчына ў аб'ектыве камеры, знаёмая затрыманага. Яна ж уладальніца аўто. Дарэчы, за дзень абодвух пазбавілі вадзіцельскіх правоў. Яе за перадачу транспартнага сродка асобе ў алкагольным ап'яненні, яго, адпаведна, за кіраванне. Вину свою признал, раскаиваюсь. Нечего больше сказать. Окончательно назначить Штахновскому Николаю Валерьевичу наказание в виде ареста сроком на 6 месяцев с лишением права заниматься определенной деятельностью, связанной с управлением транспортными средствами сроком на 5 лет. К сожалению, нужно отметить, что в этом году такими водителями на территории Брестщины совершено 51 дорожно-транспортное происшествие, в которых 20 человек погибли, 50 человек получили ранения различной степени. Эти цифры говорят о том, что проблема есть, и госавтоинспекция работает постоянно в этом направлении. Судовое пасяджэнне ў адкрытай форме – яшчэ адзін крок з боку ДАІ і пракуратуры ў спробах паменшыць сумную статыстыку. Нездарма ў залу запрасілі вадзіцеляў, якія ўжо былі раз пакараны за кіраванне ў нецвярозым стане. Іх афіцыйна папярэдзілі. У выпадку рэцыдыва пагражае крымінальная адказнасць. Ёсць над чым паразважаць і курсантам аўташкол, будучым кіроўцам. Водителем я для себя решила определенно стать, но в такие ситуации хотелось бы не попадать. Данное мероприятие еще раз показало, каким серьезным последствиям может привести употребление алкоголя, и в этом состоянии садится транспортное средство. І ўсё ж, пэўна, галоўнае – уласнае разуменне адказнасці, прычым не толькі за сябе, але і за іншых. Ірына Нікіціна, Александр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.